У Віцебску за антываеннае тату затрымалі дзяўчыну. Блізкі да лукашэнкаўскіх сілавікоў тэлеграм-канал паведамляе, што наводку зрабілі госці фестывалю «Славянскі базар». Вітаю ў аб'ектыве. Віталь Бабін разам з вамі цягам найбліжэйшых 20 хвілінаў і на пачатак коратка пра галоўнае за гэты аўторак. Удар па звычайных людзях, аднак Беларусь не будзе адказваць сіметрычна. МЗС адрэагавала на пастанову Латвіі забараніць заезд у краіну аўтаў з беларускімі нумарамі. Это выглядае просто максимально нелагічна, што Лукашенко, ты, каго прызначыць рэжым, тых мы запрашаем, а астатніх людзей бачыць не хоча. Беларусь запытала ў Крамля 6 мільярдаў долараў даць абяцалі, але не так шмат, усяго 2. Гэта не дабрачыннасць, а гэта тое, што взаемна карысна, взаемна патрэбна, і мы на гэтыя грошы будзем выпускаць там якія-небудзь бушлаты там ці боты. Людскія ахвяры, шматмільённыя страты, адсутнасць вады і электрычнасці. Што ўчыніла непагаці, што з гэтым будуць рабіць чыноўнікі? Потеряли фактически все мощности, генерирующие, энергоснабжающие линии, регион Мозыра и прилегающие районы. Суседняя Латвія пашырае абмежаванні для беларусаў. З сённяшняга дня заезд аўтаў на беларускіх нумарах у краіну забаронены. Лукашэнкаўскіх дыпламатаў абмежаванні не закрануць, таму МЗС пастанавіла не ўводзіць захадаў у адказ. А вось Святлана Ціхановская звярнулася да латвійскіх уладаў з просьбай змякчыць гэтую пастанову, але ці спрацуе зварот, разбіралася Кацярына Гардзеева. Беларусаў ізалююць усё болей. Да абмежаванняў, уведзеных на польскім і літоўскіх пераходах, далучылася Латвія. З ночы краіна не прапускае на сваю тэрыторыю легкавыя аўты, зарэгістраваныя ў Беларусі. Латвия это делает в связи с тем, что в последнее время участились случаи, когда граждане Российской Федерации перерегистрируют на территории Беларуси автомобили на белорусские номера или просто используют белорусские автомобили для последующего въезда на территорию Латвии. Забароны на заезд латышскія памежнікі абгрунтоўваюць санкцыйным рэгламентам Еўразвязу ад 29 чэрвеня. Праўда, што і ён мае белыя плямы. Гэтак, пункт 19 дакументу прадугледжвае наяўнасць пэўных абставінаў, што дазволіць аўтаў на беларускіх нумарах трапляць на тэрыторыю балтыйскай краіны. Але пры якіх дакладна канкрэтыкі няма. Фактычна гэта магчымасць адвольнага прымянення заканадаўства, кого хочам пусцім, кого хочам не пусцім. Вось фактычна ўсё, як зараз гэта гучыць. Безумоўна, для заканадаўства фармулёўкі мусіць быць канкрэтныя. Нельга трапіць у Латвію на аўце з нумарным знакам BY і з боку Расіі. Больш за тое, калі кіроўца транспартнага сродку адмовіцца вяртацца назад у Беларусь ці Расію, машыну могуць канфіскаваць. Зыходзячы з тых пагрозаў, з тых агрэсіўных паводзінаў, якія дэманструе рэжым у Менску, канечне, суседнія краіны, я цалкам разумею іхнія спробы забяспечыць гэтую самую бяспеку сваіх межаў, сваіх тэрыторыяў. Бо былі ж пагрозы, што там пранікнуць вагнераўцы. Яны ж на чым паедуць і як паедуць? Пад прыкрыццём, канечне. Забароненае і доўгатэрміновае перамяшчэнне па балтыйскай краіне, але вярнуцца ў Беларусь праз Латвію пакуль можна. Праўда, ёсць нюанс. Аўта мусіць выкарыстоўвацца выключна як транспартны сродак, а не ісці транзітам як тавар. Аўтамабілісты хвалююцца, каб гэткія захады не ўвялі і ў іншых суседніх краінах. Если мы придем к самому худшему сценарию и все-таки эти страны примут общее решение об ограничении на въезд белорусских автомобилей на территорию Европейского Союза через Польшу, Литву и Латвию, мы ставим вопрос о важности создания льготных условий или ускоренных процедур по регистрации автомобилей, белорусской регистрации, которые находятся уже на территории этих государств. Латышскі бок мяркуе, што гэткая жорсткая захада мусіць працаваць супраць рэжыму Лукашэнкі. Аднак, паводле рэгламенту Еўразвязу, пад абмежаванне не трапіў транспарт дыпламатычных і консульскіх прадстаўніцтв
прадпрыемстваў, у тым ліку дэлегацыяў, амбасадаў і місіяў. В таких формулировках это выглядает просто максимально нелагично, что лукашенковцы, ты, кого признаешься режим, их мы запрашаем, а остальных людей бачить не хочем. Беларускае міністэрства замежных справаў, якое, на адрозненне ад звычайных беларусаў, абмежаванняў не адчуе, пракаментавала новаўвядзенне. Отмечу, что в планах белорусской стороны нет намерений принимать симметричные меры против граждан Латвии. Наоборот, мы открыты и заинтересованы в развитии контактов с соседями, в том числе при использовании действующего для Лукаши безвизового режима для посещения нашей страны. Паралельна з увядзеннем новых правілаў праезду латышскія памежнікі працягваюць узмацняць і саму мяжу. Паводле плану «Усходні шчыт» да канца гэтага месяца паміж нашымі краінамі з'явіцца плот. Мяркуецца, што ён стрымае плынь мігрантаў і абароніць Латвію ад магчымага ваеннага ўварвання з боку Беларусі. Кацярына Гардзеева, Белсат. Чарговыя дроны камікадзе типу «Шахед» у беларускай паветранай прасторы. Паводле тэлеграм-каналу «Беларускі гаюн» за сёння ажно 2 беспілотныя апараты здзейснілі пралёт праз нашу тэрыторыю. Адзін на 4-й раніцы пераляцеў мяжу каля вёскі Белая Сарока і, праляцеўшы не меней за 60 кіламетраў, вылецеў з Беларусі, другі на пачатку 9-й раніцы ляцеў у кірунку на Роўлі. Затым БПЛА паляцеў на Магілёў. З гэтай нагоды ў неба узнялі баявую авіяцыю. Таксама над горадам гучала паветраная трывога, што, праўда, ўжо пасля пралёту дрону камікадзе, зазначае канал «Матолька памагі». У СМІ са спасылкай на Міністэрства надзвычайных сітуацыяў зазначылі, што сірэна – гэта правяранне сістэмаў абвесткі, хаця загадзя пра яе не паведамлялася. За апошнія 5 судняў зафіксаваныя 4 выпадкі парушэння «Шахедам» беларускай паветранай мяжы. Пакуль афіцыйнай рэакцыі на гэтыя пралёты няма. Основная задача российской стороны спровоцировать украинскую сторону на огонь. И желательно на территории Республики Беларусь. И таким образом вызвать цепную реакцию. Последние заявления вашего президента, самопровозглашенного, о том, что, соответственно, Республика Беларусь идет на деэскалацию, отводит войска от границы. Это 2 дня назад. И посмотрите на резкое увеличение количества так называемых пролетов, либо, скажем так, нарушения воздушного пространства Украины шахедами со стороны Республики Беларусь. Совпадение, как говорит печально известный российский ведущий, не думаю. Поэтому это все позволяет говорить, что в данном случае мы имеем речь с планированной провокацией российских специальных служб, которая имеет целью эскалацию напряженности на украино-белорусской границе и, соответственно, ответных действий как украинской ПВО, так и, соответственно, дальнейших действий со стороны белорусской стороны. Ідэяў шмат, праектаў дастаткова, грошай няма. Гэтак выглядае рыторыка былога і дзейнага паслоў Беларусі ў Расіі, што пры кожнай нагодзе нагадваюць Маскве пра яшчэ адзін крэдыт у імпартазамяшчэнні. Асобныя айчынныя прадпрыемствы ўздымаюцца, але знешнегандлёвае сальда падае. Ці атрымае Беларусь другі транш, і калі так, ці паўплывае гэта на экспарт? Юлія Цяльпук. Новы пасол Беларусі ў Расіі, міністр прамысловасці, задачы будзе вырашаць старыя. Бадай галоўнае – гэта атрымаць другі транш на імпартазамяшчэнне. Раней Дзмітрый Круты прасіў ад Расіі ад 4 до 6 мільярдаў долараў, што ў 2-3 разы больш, чымся першы крэдыт. Праз 1,5 месяца пасол Александр Рагожнік пагадзіўся на 2 мільярды. Сёння мы прапрацоўваем пытанне вылучэння наступнага траншу ў такім самым памеры, каб акцэнт зрабіць на рэалізацыі так званых высокатэхналагічных складаных праектаў, якімі ў межах саюзнай дзяржавы 2 краіны не валодаюць. Такая праца з Міністэрствам прамысловасці і гандлю Расіі ўжо вядзецца. Частка праектаў ужо сфармаваная. Чаму беларусы перагледзелі свае грашовыя чаканні? Яны просяць па максімуму, часам нават неверагоднаму. Але потым з часам зразумеўшы, што столькі ім не дадуць, ўжо ў якасці нейкай літасці і згоды пагаджаюцца прасіць не 5, а всяго толькі 2. За гэтыя грошы спадзяюцца скампенсаваць страчаны тэхналагічны імпарт з краінаў захаду.
есть отрасли, которые сейчас явно в приоритете. Технологии, которые ушли, ну да, наши там горизонты интеграла вряд ли заместят продукцию там, да и плюс есть Китай, который заместит чипы, не хуже сделает, чем американские. И они сейчас озвучивают, что будут новые вложения в машиностроение. Значит, скорее всего, там МАЗ, БелАЗ. Авіябудаванне, будаванне машын і станкоў, мікраэлектроніка. Вытворчасці арыентаваныя на сённяшнія патрэбы Расіі. Агулам 25 праектаў, заявіў прэм'ер-міністр Роман Галоўченка. Канкрэтных прадпрыемстваў і пад якую прадукцыю яны могуць атрымаць грошы, не назваў. Да, не называют, потому что, скорее всего, большая часть из них это не товары повседневного спроса, а явно какие-то направления, которые вот с учетом нынешней такой военно-политической ситуации имеют приоритетное отношение для России и Беларуси. Грошы з першага імпартазамяшчальнага крэдыту амаль засвоілі. Паднялі некаторыя прадпрыемствы хімічнай, металургічнай галінаў і ваенпраму. Чаму ж тады прадаем за мяжу на 11% менш тавараў, чым завозім адтуль у Беларусь? Адмоўная сальда знешнегандлёвага балансу 1 чэрвеня складала амаль мінус $2 мільярды. Нават калі расійскі крэдыт на мадэрнізацыю дапаможа Беларусі нарасціць экспарт, то часова, кажа Віталь Цыганкоў. На Россию гонится, конечно, меньше технологичная, меньше якостная продукция, просто потому, что она трэба для военки, где все это, так сказать, спалится, сгорыть, знищится и так далее. Так что стратегично это, безумоўна, вялікі мінус для беларускай экономики, які, ну, менавіта вот задача такая пратрымацца, пакуль больше іншых варыянтаў няма. Басаўдзел Александра Лукашэнкі ў агрэсіі супраць Украіны, а раней масавыя рэпрэсіі ў дачыненні грамадзянаў прывялі да разбурэння ўсіх стратэгічных экспартных шляхоў Беларусі. Юлія Цяльпук, Белсат. Міністэрства працы збіраецца залучыць яшчэ болей замежнікаў на працоўныя прафесіі. У пераліку спецыяльнасцяў, на якія можна наймаць іншаземцаў без сталага віду на жыхарства, з'явілася 18 новых пунктаў, амаль усе яны датычаць спецыялістаў у гарбарнай справе. Адпаведная пастанова Міністэрства працы з'явілася на нацыянальным прававым партале. У ёй пазначаныя наступныя спецыяльнасці: апаратнік дублення і залення, фарбавальнік, прэсавальнік, цягнульнік скуры ды іншыя. Браць на працу замежнікаў без сталага віду на жыхарства на гэтай спецыяльнасці можна будзе ўжо з 1 жніўня. Першапачаткова ў спісе Мінпрацы значылася 20 рабочых спецыяльнасцяў і 15 пасадаў службоўцаў, у тым ліку кіроўца аўтамабіля, маляр, кухар, жывёлагадовец ды іншыя. Усё часцей беларусы з-за межа распавядаюць, што да іх у месенджерах грукаюцца сілавікі. Прадстаўнікі рэжыму патрабуюць ад тых, хто з'ехаў, паведаміць свой новы адрас пражывання. Паводле праваабаронцаў, такія выпадкі былі і раней, відаць, працягнуцца надалей. Часта паведамленню ў месенджеры папярэднічае візіт сілавікоў на месца прапіскі чалавека ў Беларусі. Як зазначаюць праваабаронцы, удакладненне актуальнага месца перабывання можа быць патрэбным для таго, каб распачаць ці наадварот спыніць крымінальную справу, а таксама пацвердзіць выезд за мяжу тых, хто стаіць на уліку пасля адбыцця пакарання. Не выключана, што гэткім чынам могуць проста запужваць людзей. Што рабіць, калі вас просяць раскрыць месца перабывання, нам распавяла юрыстка «Вясны» Святлана Галаўнёва. Калі там пишуць смс-кі, тэлефануюць чалавеку, які выехаў за мяжу, то самы просты шлях просто не адказваць на іх, ігнараваць ці паспрабаваць адзін раз адказаць, што нет, я не буду даваць гэтую інфармацыю. Але лепей просто не адказваць, бо насамрэч не ведаем, хто гэта піша, хто гэта тэлефануе, і ніяк спраўдзіць не зможам. 100-тысячны Мазыр, трэція сотня без электрычнасці. У горад увайшлі беларускія войскі, жаўнеры вязуць людзям ваду. У выніку урагану, што прайшоў на выходных і анамальныя спёкі, наша краіна страціла 2% сельскагаспадарчых культураў. Плошча лясоў, што падлягаюць высяканню пасля стыхіі, перавышае плошчу Бермудскіх астравоў. А назаўтра ў Беларусі зноў абвешчаны памаранчавы ўзровень небяспекі. З падрабязнасцямі Руслан Ігнатовіч.
У Беларусі працягваюць ліквідаваць наступствы непагадзі. Як стала вядома сёння, агулам пацярпела амаль 600 населеных пунктаў. З вобласцяў найболей гомельская. Ранее энергосистема особенно с такой ситуацией не встречалась. Мы потеряли фактически все мощности, генерирующие энергоснабжающие линии, регион Мозыря и прилегающие районы. Тут амаль на 2 сотняў спаралізавала жыццё. У дамах адсутнічала вада, людзям даводзілася стаяць вялізныя чэргі да цыстэрнаў. Не было электрычнасці. Ветер был аномально высокий, и это привело к большому разрушению высоковольтных линий, где были порваны провода, разрушены опоры. Значит, у нас там 54 линии высоковольтные пострадали. И главная задача была дать электроэнергию и восстановить мощности в самом Мозыре. Паводле чыноўнікаў, пакуль удалося аднавіць больш за 50% высокавольтных лініяў. Але многім даводзіцца шукаць, дзе цяпер можна падзарадзіць свой мабільны, каб быць на сувязі. Моцна ударыла стыхія па беларускіх лясах. Паводле Мінлясгасу на амаль 5,5 гектараў цяпер трэба правесці суцэльныя высяканні. Гэта больш, чым плошча Бермудскіх астравоў. Ёсць страты і ў сельскай гаспадарцы. Профільнае міністэрства рапартуе пра шкоду, нанесеную амаль 2% сельскагаспадарчых культураў. 2% это 50-я часть, як бы это не так шмат, это не 20%. Ну, тым не менш, улічваючы, што плошча ворных земляў, сельскагаспадарчых земляў у Беларусі даволі вялікая, то, вядома, это будзе такі значны ўрон для сельскай гаспадаркі. Паводле навукоўца і футуролага Сергея Бесараба, тое, што адбылося на выходных, а таксама моцная спёка, неўзабаве стане штодзённай нормай улетку ў нашай краіне. Надвор'е будзе становіцца ўсё больш і больш экстрэмальным, будзе, як бы вам так сказаць, будзе павялічвацца кліматычная кантрастнасць. То бок, вось гэтыя цеплавыя хвалі, вельмі моцнай спёкі, яны будуць вельмі рэзка змяняцца, скажем так, моцнымі ападкамі вялізнай інтэнсіўнасці і холадам. Таму працаўнікі сельскай гаспадаркі мусяць ужо цяпер выпрацоўваць захады, якія ў будучыні перадухіляць вялікія страты ўраджаю. Трэба селекцыянерам выводзіць такія больш жараўстойлівыя, спёкаўстойлівыя гатункі раслін, якія могуць перажыць эту спёку. Трэба уносіць правільна ўгнаенне, тады расліны больш устойлівыя да такіх прыродных катаклізмаў. Назаўтра па ўсёй краіне зноў абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Чакаюцца навальніцы, залевы і шквалісты вецер. Спёка пры гэтым не адступіць. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Візіту калегіі Еўракамісіі на саміт у Будапешце не будзе. Урзуля фон дер Ляйен адмяніла яго і такім чынам далучылася да байкоту Вугоршчыны ў паўгадовым старшыняванні ў Радзе Еўразвязу. Прычыною сталіся паездкі прэм'ер-міністра Віктара Орбана ў Маскву і Пекін пасля наведвання Украіны. Юрыдычная служба Еўразвязу пастанавіла, што перамовы Орбана з Пуцінам супярэчаць дамовам аб'яднанай Еўропы. Нягледзячы на тое, што перад візітам у Маску Орбан меў сустрэчу з прэзідэнтам Украіны Владзімірам Зеленскім у Кіеве. Акурат пасля свайго турнэ вугорскі прэм'ер-міністр заклікаў Еўразвяз да перамоваў з Кітаем наконт мірнай канферэнцыі, прысвечанай Украіне, і аднаўленню стасункаў з Расіяй. Яшчэ адною прычынаю байкоту Вугоршчыны могуць быць перашкоды, якія чыніў Віктар Орбан у падтрыманні Украіны. Пераносімся за акіян. Дональд Трамп вызначыўся са сваім другім нумарам, чалавекам, які ў выпадку ягонай перамогі на выбарах стане віцэ-прэзідэнтам Злучаных Штатаў Амерыкі. Ім стаў 39-гадовы сенатар ад штату Агайо Дэйвід Вэнс, які раней выказваўся супраць самога былога прэзідэнта США. Таксама Вэнс выступаў з крытыкай вайсковай дапамогі ўкраіне. Пра чарговыя змены падчас перадвыбарчай гонкі ў Амерыцы распавядзе Андрэй Сульжыц.
Дональд Трамп прымае віншаванне з прызначэннем яго кандыдатам на прэзідэнцтва ЗША ад рэспубліканскай партыі. Гэта ягоны першы публічны выступ пасля суботняга замаху ў Пенсільваніі. У ложы экс-прэзідэнт займае месца побач са сваімі дзецьмі і 39-гадовым сенатарам ад Агайо Джеймсам Дэвідам Вэнсам, якога ён назваў сваім кандыдатам у віцэ-прэзідэнты. Руканне з бізнесоўцам, паспяховым пісьменнікам і былым вайскоўцам яшчэ колькі гадоў таму цяжка было б уявіць. Я заўсёды быў супраць Трампа. Ён мне ніколі не падабаўся. Божа, які ён ідыёт! Ён мне здаецца мерзотнікам. Акрамя гэтых выказванняў, зробленых у 2016 годзе, Вэнс нават называў Трампа амерыканскім гітлерам. Аднак неўзабаве змяніў рыторыку і ператварыўся ў аднаго з самых адданых хаўруснікаў. Как только он уже оказался в Сенате, он, в принципе, довольно быстро примкнул к группе трампистов республиканской партии и уже не делал никаких выборов дополнительного и сомнений не давал в том, с кем он идеологически в этой партии. Идеологически он полностью по вопросам важных иммиграции, абортов, прочих, которые важны для базы республиканской партии. Блізкі Вэнс з Трампам і ў пытаннях вонкавай палітыкі. Ён лічыць, што Еўропа мусіць узяць на сябе больш адказнасці за ўласную бяспеку, у прыватнасці ў галіне вытворчасці ўзбраення. Ды заклікае да дыялогу з Уладзімірам Пуціным. Той факт, што ён кепскі хлопец, не азначае, што мы не можам з ім падтрымліваць базавага дыпламатычнага кантакту на падставе прыярытэту амерыканскіх інтарэсаў. Ва ўсім свеце поўна кепскіх хлопцаў. І мне цяпер нашмат цікавейшыя некаторыя праблемы ва ўсходняй Азіі, чым у Еўропе. Акрамя таго, Вэнс неаднаразова выступаў з крытыкай амерыканскай вайсковай дапамогі ўкраіне і казаў пра неабходнасць спыніць яе. Вэнс зараз называюць, справядліва называюць, ледзь не антыукраінцам нумар 1 у ЗША, прыводзячы ў прыклад тое, што падчас абмеркавання украінскага пытання ён у кангрэсе гартаў кніжку з дзіцячымі казкамі, то бок, так сказаць, сабатаваў гэтае галасаванне. Таму ў выпадку перамогі Трампа на прэзідэнцкіх выбарах Украіна наўрад ці зможа разлічваць на паўнавартаснае падтрыманне. Беларуская ж тэма увогуле рызыкуе сысці за гарызонт інтарэсу ЗША. Андрэй Сульжыц, Белсат. І гэта ўсе навіны на сёння. Адразу пасля аб'ектыву глядзіце праграму «Белсат Зум» з маім калегам Вітаўтам Сіўчыкам, які разам з экспертам паразважаў, што будзе з кліматам у Беларусі ў агляднай будучыні. Я ж з вамі развітваюся. Дзякую за ўвагу. Да хуткай сустрэчы заўтра гэтым жа часам.